Выданне «Washington Post» апублікавала калонку Сергея Тихановскага. У ёй палітык і былы палітычны вязень хваліць тактыку Дональда Трампа ды разважае о перспектывах Беларусі паўтарыць гістарычны шлях Фінляндыі. Суровая праўда ў тым, што Беларусь не ўступіць у НАТО ці еўразвяз у найбліжэйшы час. Рабіць выгляд, што гэта не так, значыць толькі падаграваць параною Масквы і трымаць Беларусь у пастцы вечнай залежнасці. Нейтральная Беларусь, свабодная, суверэнная і пазаблокавая, магла б служыць інтарэсам усіх. Яна сталася б буферам, не ператвараючыся ў пешку, элементам, які стабілізуе, а не пунктам напружання. У сваім артыкуле Тихановскі называе перамовы ЗША з Лукашэнкам, цытата, непрыемным, але часам неабходным тактычным крокам для вызвалення вязняў. Але не бачыць у гэтым доўгатэрміновага развязання. Палітык таксама заклікае да дэмакратычнай сілы да перафарматавання стратэгіі. А краіны Захаду ўжо цяпер рыхтавацца да моманту, калі акно магчымасці ў Беларусі адкрыецца ізноў.